вас, сябры, мяне завуць Ганна, і вы глядзіце разумную раніцу. Мы вам ужо распавядалі, што ў Беларусі штогод выбіраюць птушку года. Спадзяюся, вам спадабаўся вялікі Грыцук, які займаў гэтае пачэснае месца ў мінулым годзе. І вы назаўсёды запомнілі яго элегантны знешні выгляд. Сёлета лідарам галасавання, якое ладзіла Акадэмія навук Беларусі, стаў загадкавы і вельмі прыгожы чорны бусел. Давайце разглядзім яго уважліва. Памерам трошкі меншы за белага бусла, даўжынёй да 100 сантыметраў, мае доўгія ногі і шыю, якую выцягвае падчас палёту. Пер'е пераважна металічна-бліскучага колеру. Самая вялікая ў свеце папуляцыя гэтай птушкі жыве на тэрыторыі рэспубліканскага ландшафтнага заказніка Сярэдняя Прыпяць. У нашай краіне гняздзяцца каля 2000 пар. Чорны бусел пазбагае чалавека, селіцца ля вадаёмаў у старых лясах. Працягласць жыцця да 40 гадоў. Чорны бусел голас падае неахвотна. Яго спевы адрозніваюцца ад спеваў белага бусла. Давайце параўнаем. Вось так спявае белы бусел. А вось так чорны. Кажуць, што маленькія птушаняткі маюць не вельмі прыемны голас. Слухаць пакуль не будзем. Пашукайце самастойна. Першая згадка пра чорнага бусла адносіцца да 18 стагоддзя. І ўжо тады гэтая птушка лічылася вялікай рэдкасцю. І сёння яго сустрэць задача няпростая. А рэдкая птушка знаходзіцца пад надзейнай аховай дзяржавы. Чорны бусел – чырвонакніжнік. Гэта значыць, што за прычыненне шкоды такой птушцы наступае адказнасць. Беражыце пузліка! Чорны бусел не проста птушка. Гэта яшчэ і моцны мастацкі вобраз, увасоблены ў жывапісу, кінематографе і літаратуры. Толькі паслухайце, якім пытаннем задаўся Пімен Панченка ў сваім вершы «Чорны бусел». Стань ля Прыпяці, любуйся, прыхаваўшыся ў лазе, чорны бусел, на адной стаіць назе. Я люблю буслоў і белых, так скажы, чаму чаго? Вінавата і нясмела пазіраю на яго. А што на гэты конт скажыце вы? Дзяліцеся сваімі думкамі, а я развітваюся з вамі. Няхай гэты дзень будзе добры. Да сустрэчы!